Ці будзе пакаранне для жывадзёра? У Лёжні затрымалі 48гадовага мужчыну, якога падазраюць у павешанні сабакі. Затрыманы апраўдваецца, маўляў, на сабаку скардзіліся суседзі, жывёліна бегала па агародах і псавала пасевы, а таму мужчына баяўся быць прыцягнутым да адказнасці. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаўт Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. Пазбавіць ільготаў і разабрацца з цэнамі. Узурпатар ператасаваў калоду пасадоўцаў і даў указанні. Тое, што Лукашенко разважае наконт ільгот, тут вядома, ён зараз шукае грошай. Сельская гаспадарка ў застоі. На Гомельшчыне плануюць скарачаць калгасы. Потом из этих людей хотят вырастить представителей колхоза, соответственно, и уровень специалистов на селе катится вниз. Рэальны дакумент ці дарагі сувенір? Дэмакратычныя сілы пачнуць збіраць заяўкі на пашпарт Новай Беларусі. Я не разумею, для чаго органу выдачы аб'яднана-пераходнага кабінета і офісу Святланы Ціхановскай патрэбны біяметрычныя даныя людзей. Кадравы дзень ва ўзурпатара. У Беларусі з'явіліся два новыя міністры, а некаторыя вядомыя чыноўнікі паедуць працаваць амбасадарамі ў іншыя краіны. Ці гэта для іх паніжэння і з чым звязаная такая масавая ператасоўка, высвятляў Уладзіслаў Корсак. Ператасоўка рэжымных кадраў. Новых абліччаў няма. На міністэрскія і дыпламатычныя пасады Лукашенко прызначыў людзей з сістэмы. На эпітэты падчас кадравых нарадаў узурпатар традыцыйна не скупіўся. Никакой размазни быть не должно ни в администрации, ни в правительстве, ни у вас. Гэтак паводле Лукашэнкі не хварэць за лішнімі рынкавымі катэгорыямі і свежым поглядам аналізаваць падаткавую сістэму мусіць цяпер Дмітрый Кейко, новы міністр падаткаў і збораў. Таксама яму даручылі пазбавіць ільготаў прадпрыемствы і асобаў, якія не мусяць іх мець. Да гэтага Кейко працаваў намеснікам міністра фінансаў. Тое, што Лукашенко разважае наконт ільгот, тут вядома, ён зараз шукае грошай, ён кожны раз гэта робіць. Таму ён будзе рабіць нейкія крокі дзеля таго, каб розныя групы насельніцтва ці прадпрыемствы яны былі пазбаўлены нейкіх ільгот, каб больш падаткаў сабраць з грамадзян. А сачыць за тым, каб цэны не скакалі і ўкараняць досвед СССР у гандлі толькі без дэфіцыту, будзе Артур Карповіч. Яго прызначылі міністрам антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Змагання Лукашэнкі з цэнамі, яна, конечно, несе праблемы, перш за ўсё, беларускай эканоміцы, праблемы прадпрыемствам і дзяржаўным, і прыватным, дзе пагаршаецца іхні стан прадпрыемстваў, паколькі яны не маюць права падвышаць цэны, а той жа час заробкі аб'ектыўна растуць, паколькі людзей все менш, і людзі не хочуць працаваць за маленькія грошы, яны з'язджаюць з Беларусі. Раней жа маргам кіраваў Алексей Богданаў, менавіта пры ім узмацнілі кантрольную функцыю ведомства, увялі жорсткае рэгуляванне цэнаў. Цяпер Богданаў паедзе амбасадарам у Казахстан нарошчваць беларускі экспарт. Увеличить товарооборот экспорта белорусской продукции, превысить его в 1 миллиард. Папярэднік Богданова ў Казахстане Павел Уцюпін стаўся намеснікам міністра замежных справаў. У МЗС ёсць і іншыя перастаноўкі. Прэс-сакратара МЗС Анатоля Глаза прызначылі амбасадарам у Турэччыне. Амбасадарам Беларусі ў Азербайджане стаўся Дмітрий Піневіч, які ў пачатку мінулага года пакінуў пасаду міністра аховы здароўя. На чыноўніцкай пасадзе Піневіч адзначыўся замоўчваннем статыстыкі захворванняў на ковід, бясконцымі правяраннямі ў сістэме аховы здароўя, масавымі звальненнямі і адтокам медычных работнікаў. Усіх гэтых людзей, якія былыя міністры, як Піневіч, альбо цяперашнія міністры, як Богданаў, дасылаюцца працаваць амбасадарам, іх няма ніякіх, не дай Божа, палітычных амбіцыяў. Замест міністра стаць амбасадарам, гэта ніякае не паніжэнне, гэта хутчэй аблегчэнне, зваліць з гэтага праблемнага Мінска. Новых амбасадараў прызначылі таксама ў дыпламатычныя прадстаўніцтвы Беларусі ў Ізраілі, ва Узбекістане і на Кубе. Людзі, якія працавалі ў амбасадах да прыходу вось гэтых новых назначэнцаў, яны, магчыма, будуць уже
на іншыя пасады пераведзены, ці яны там у сталым узросце, хтосьці папрасіўся сысці з пасады, магчыма, хтосьці нелаяльны, таксама ёсць такія праблемы. Сваіх прызначэнцаў ад Лукашэнкі сёння атрымалі таксама Дзяржстандарт, Віцебскі аблвыканкам, прадстаўніцтва Беларусі пры СНД і кампанія «Белрэсурсы». Уладзіслаў Корсак, Белсат. А пакуль Лукашенко разбіраецца са сваімі кадрамі, працаўнікоў бракуе ў жыллёва-камунальнай гаспадарцы. У эфіры прапагандысцкага каналу СТВ віцэ-міністр ЖКГ Андрэй Рамашка прызнаў, праца дворнікаў і прыбіральніц цяжкая, а заробкі малыя. Не могуць знайсці ахвотных і на вакансіі рамонтнікаў. І ў працяг тэмы нястачы працаўнікоў. Галіна, пра якую ў Беларусі так шмат гавораць. Лукашенко, які насуперак ранейшым заявам ідзе на 7-й тэрмін, абяцае пераўтварыць сельскую гаспадарку ў прэстыжную сферу працы. Аднак ужо цяпер на вёсцы бракуе аграномаў-кіраўнікоў. Развязаць праблему плануюць змяншэннем дырэктарскіх крэслаў. Ірына Дарафічук. До 2030 года на Гомельшчыне ліквідуюць каля чвэрці ўсіх сельскагаспадарчых арганізацыяў. У выніку са 170 тамтыйшых гаспадарак пакінуць 129. Такі несуцяшальны прагноз агучыў памочнік Лукашэнкі па вобласці Юрый Горлаў. Адна з прычынаў – дэфіцит кіраўнікоў. Руководителей становится меньше, да? Все-таки вот подбор руководящего состава, есть определенные у нас вопросы сейчас по подбору, да? То есть по качественному подбору руководителя. Для Лукашэнкі кепская сітуацыя ў галіне не сакрэт. Летась у красавіку ён збіраў адмысловую 4-гадзінную нараду ў справе сельскай гаспадаркі, дзе ўчыніў разнос удзельнікам. А падчас леташніх дажынак праехаў па ўсіх вобласцях і застаўся незадаволены працаю кіраўнікоў. Работает Витебская область не для праздника сказано «из рук вон плохо». Праблема ў кіроўных кадрах галіны паўстае праз тое, што сельскагаспадарчыя спецыяльнасці сталіся непрэстыжныя сярод моладзі. Гэтак у Гарадзенскім дзяржаўным аграрным універсітэце конкурсу пры паступленні або не было, або ён блізкі да адзінкі. Падобная сітуацыя і ў іншых профільных навучальных установах. Туда идут люди, которые, условно, даже в колледж лет 15 назад не могли поступить бы. А сейчас их берут на высшее образование, и потом из этих людей хотят вырастить председателя колхоза, соответственно, и уровень специалистов на селе катится вниз у нас. То есть выбрать не с кого, и, соответственно, пытаются это все оптимизировать. На Гомельшчыне праблему дэфіцыту кіраўнікоў спрабуюць развязаць змяншэннем крэслаў для іх. Сельскагаспадарчыя арганізацыі будуць аб'ядноўвацца і ўзбуйняцца. Сотни примеров, когда бедное хозяйство присоединяет к богатому, бедное как было бедным, так и остается, а богатое финансовое положение его значительно ухудшается. То есть вот это вот объединение, это просто оттягивание конца. Вядома, адчуюць перамены працаўнікі аб'яднаных гаспадарак, найхутчэй у горшы бок. Днямі ў сацыяльных сетках жыхар Меншчыны паказаў разліковыя аркушы да і пасля таго, як ягонае прадпрыемства далучылі да птушкафабрыкі «Дружба». З дакументаў вынікае, што ягоны заробак зменшыўся на траціну. Аб'яднанне, не аб'яднанне, гэта не пра работнікаў, не пра сярэдні заробак, не пра сацыяльнае забеспячэнне, гэта пра аптымізацыю коштаў для ЗАО «Сям'я» для Лукашэнкі. Таму што ён робіць не для таго, каб людзям лепш жылося, а для таго, каб ён мінімальна выкарыстоўваў нейкія там сродкі вытворчасці, а больш мог зарабіць. Выправіць становішча галіны можа змяненне падыходаў да гаспадарання і ўласнасці, сыходзяцца ў меркаванні нашыя суразмоўцы. Трэба, каб быў гаспадар на зямлі, не Лукашенко, не там Галгаз, а прыватная власная зямлі. Для таго, каб было інакш, трэба, каб фермеры таксама маглі канкураваць на роўных з дзяржпрадпрыемствамі, а дзяржпрадпрыемстваў взагалі ў гэтай сістэме не павінна быць. Але пакуль калгасы намагаюцца выкарыскацца звыклым спосабам. Гэтак на Віцебшчыне Лёзнінскі райаграсервіс за даўгі прадае маёмасць. Доля ж фермерскіх гаспадарак у агульным аб'ёме вытворчасці сельскагаспадарчай прадукцыі паводле Белстату пазалетась не дасягнула і 3%. Ірына Дарафійчук, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Каб яго наведаць, дастаткова перайсці па QR-кодзе, які вы бачыце на экране. Калі для вас гэта бяспечна і вы не ў Беларусі, падпісвайцеся і заставайцеся ў курсе актуальных навінаў. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Але памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі.
Мы ж працягваем выданне. Беспілотнікі атакавалі адразу некалькі расійскіх рэгіёнаў. Падчас начнога удару пацярпелі Тульская, Саратаўская, Арлоўская і Растоўская вобласці. Выбухі прагучалі і ў Татарстане. Там гарыць база звадкаваных газаў. У Энгельсе ад удару дрона выбухнуў рэзервуар нафтаперапрацоўчага заводу. Гэта ўжо другая атака на прадпрыемства цягам 5 дзён. Траплянне ў прамысловы аб'ект пацвердзіў губернатар Саратаўскай вобласці Расеі Роман Бусаргін. У горадзе ўведзены рэжым надзвычайнай сітуацыі. У звязку з атакай дронаў у школах адмянілі заняткі, а ў аэрапортах Казані, Калугі, Саратава, Тамбова, Ніжнякамску, Пензы ды Ульянаўску увялі план закрыцця паветранай прасторы для ўсіх лётных апаратаў. Украіна пачала атакаваць расійскія НПЗ, якія забяспечваюць палівам ваенную тэхніку агрэсара, у траўні 2023 года. У адказ на абстрэлы агрэсарам украінскай інфраструктуры. Пры гэтым Масква атакуе таксама цывільныя аб'екты. Санкцыі ад адміністрацыі Байдена спаралізавалі дзясяткі расійскіх нафтавых танкераў. Тым часам Вялікая сямёрка атрымала адразу 2 звароты ад розных краінаў. Гэтак некаторыя еўрапейскія дзяржавы заклікаюць знізіць максімальны кошт расійскай нафты, а іншыя ўвогуле раяць цалкам адмовіцца ад закупу расійскага газу. Любыя абмежаванні для эканомікі агрэсара робяцца выклікам і для абстаноўкі ў Беларусі. Падрабязней Юлія Церпук. 65 танкераў з расійскую нафтою дрейфуюць ля ўзбярэжжаў Кітаю, Сінгапуру, Расіі, на далёкім усходзе і ў Балтыйскім моры. Кампаніі Індыі і Кітаю, што кіруюць партамі, забараняюць прымаць нафту, якая трапіла пад новыя санкцыі ЗША, паведамляе Bloomberg. Кошты перавозу нафты падскочылі на траціну. Сёння ж 6 краінаў Еўразвязу звярнуліся да Вялікай сямёркі з прапановаю знізіць максімальную планку цаны на расійскую нафту. Цяпер гэта $100 за барэль на светлыя нафтапрадукты і $45 за барэль на цёмныя. Сярэднія рынкавыя цэны летась былі ніжэйшыя за гэтую столь. Ці быць новым абмежаваннем для расійскай нафты? Здесь очень много пока вопросов, прекрасно видим. Поэтому здесь я не думаю, что сейчас произойдет какая-то там такая катастрофическая обвальная история. Мае Расія і праблемы з экспартам газу. 10 краінаў звярнуліся да Еўразвязу з прапановаю цалкам адмовіцца ад паліва. Зарабіць гэта хочуць раней, чымся планавалі. Европа научилась жить без российского газа, то есть газ еще пока поступает, но его значительно меньше. Сейчас стал поступать сжиженный природный газ, и частично остался еще объем газа, который поступает через Турцию. Кіраўнік МЗС Расіі Сергей Лаўроў абвінаваціў ЗША і іхных саюзнікаў у выцясненні Расіі з энергетычнага рынку шляхам санкцыяў і міжнародным тэрарызме. Они, ничтоже сумняшися, дают добро на осуществление террористических мероприятий по разрушению основы энергетического благополучия Европейского Союза, где они наускивают своих украинских клиентов на то, чтобы сейчас вслед за северными потоками еще и турецкий поток вывести из строя. Паводле Міністэрства абароны РФ 11 студзеня ўдалося адбіць атаку беспілотнікаў на станцыі перапампоўвання газу на трубаправодзе турэцкая плынь. Эканоміка Расіі, нашага асноўнага экспартнага рынку, абкладзеная санкцыямі за ваенныя дзеянні ва ўкраіне і перагрэтая крэдытамі, бранымі на патрэбы вайсковай прамысловасці. Там уже 30%, чуть меньше может быть ключевая ставка Центрального банка. Вы представляете, что реальный сектор экономики просто не может взять под такие дорогие деньги. И это главный наш рынок, это на нас тоже отразится. Но мы будем очень жестко проводить свою политику в плане инфляции, ценообразования, других вопросов. Апроч столі цэнаў на расійскую нафту і будучых энергетычных праектаў Расіі, група «Сямі» хоча знізіць даходы краіны ад продажаў металаў. Вынікае з леташняга праекту супольнай заявы блоку. Юлія Церпук, Белсат. Святлана Ціхановская з працоўным візітам у Нідерландах. Дэмакратычная лідарка сустрэлася з прадстаўнікамі ўраду краіны,
з новым прэм'ер-міністрам Дыкам Скоуфам, грамадзянскай і экспертнай супольнасцю. Самое важное, то, что Нидерланды однозначно не будут признавать Лукашенко президентом, однозначно не будут признавать выборы, и это фарс. Тут не треба никому ничего тлумачить, все разумеют. И весь той спіс злочинства у Лукашенко, и он абсолютно видовочный. Захоп самолета, и миграционный кризис, и подтримка войны. Это все для голландских политиков ясно. Кааліцыя дэмакратычных сілаў заклікае беларусаў галасаваць супраць усіх кандыдатаў і гэткім бяспечным для сябе спосабам выказаць нязгоду з кампаніяй Лукашэнкі. Тым жа, хто ў замежжы, 26 студзеня прапануюць прыйсці на форум «Беларусы годныя лепшага» ў Варшаве. Падрабязнасці на афіцыйнай старонцы Святланы Ціхановскай у Тэлеграме. А наша рэдакцыя рыхтуе для вас адмысловае выданне. Увечары 26 студзеня мы будзем сачыць за падзеямі падчас так званых выбараў, а таксама з акцыямі за межамі Беларусі. Праект, які прэзентавалі яшчэ 1,5 года таму. З 26 студзеня пачнуць прымаць заяўкі на выдачу пашпарта Новай Беларусі. Пра гэта заявіў куратар праекту, грамадзянін Літоўскай рэспублікі Марус Гудзялайціс. Узоры новага дакументу ўжо надрукавалі для рассылання іншым урадам. Навошта патрэбны гэты дакумент і хто яго здолее атрымаць, глядзіце ў нашым сюжэце. Справа з пашпартам Новай Беларусі зрушыла з месца. Аднак пакуль атрымаць яго здолеюць толькі беларусы, якія маюць дакумент, што пацвярджае легальнае перабыванне ў еўразвязе. Таксама трэба падаць стары беларускі пашпарт, здаць біяметрычныя звесткі і аплаціць збор 97 еўраў. Падарожнічаць з такім дакументам нельга. На сёння ён не залучаны ў адпаведныя міжнародныя базы. Паводле Валера Кавалеўскага, які да сыходу з аб'яднанага пераходнага кабінету быў адказным за праект пашпарта, цяперашняе бачанне новага дакументу адрозніваецца ад першапачатковага. Фактычна толькі пашпартная кніжка ёсць. Мы яшчэ не бачылі, як яна выглядае менавіта ўзор гэтага дакумента, але няма абгрунтавання і няма сертыфікату аўдыту. Гэта даволі, скажем так, важныя інструменты для таго, каб дамагацца менавіта міжнароднага прызнання гэтага дакумента. Узнікаюць і пытанні да бяспекі новастворанага пашпарта, а менавіта ў плане збору і захоўвання асабовых звестак. Гэтая формула «давярайце нам, усё будзе добра», мы ведаем, як яна ненадзейна працуе ў самых розных выпадках, што інфармацыя трапляе не ў тыя рукі, якія хацелася б, і гэта стварае пагрозу свабодзе і жыццям людзей. Дэмакратычныя сілы прэзентавалі праект пашпарта Новай Беларусі 6 жніўня 2023 года. Паводле задумы ён мусіць развязаць праблемы беларусаў замежжа ў замене дакументаў, што пацвярджаюць асобу. Меркавалася, што летась з'явяцца першыя асобнікі пашпарта, аднак гэтага так і не было зроблена. Пазней выявілася, што літоўская кампанія-падрадчыца, што мелася друкаваць дакумент, мае сувязі з адным з гаманцоў Лукашэнкі. Андрэй Сульжыц, Белсат. Гэта была апошняя тэма ў аб'ектыве. Наперадзе нашая новая рубрыка «Белсат онлайн», у якой прэзентуем працу нашых калегаў з сайту belsat.eu. Журналіст нашай старонкі belsat.eu наведаў паседжанне акруговага суда Варшавы ў справе 23-гадовага Дор'яна С., абвінавачанага ў згвалтаванні і забойстве беларускі Лізы. Пасля паседжання прадстаўнік пацярпелых Караль Дрожч патлумачыў неабходнасць пажыццёвага зняволення для фігуранта гэтай жахлівай справы. Калі браць пад увагу характар справы, хаду справы, а таксама паводзіны падсуднага, нам здаецца, што гэта адзіная магчымасць абараніць грамадства ад такіх падсудных на волі. Рызыка паўтарэння ім такіх учынкаў у будучыні вельмі высокая. Адвакат таксама адзначыў, што абвінавачаны Дор'ян С. у сваім апошнім слове упершыню ў голас выказаў пакаянне ў тым, што зрабіў. Аднак прадстаўніца грамадскага боку Каміля Ферэнс выказала сумнеў, што перапрашэнне было шчырым. Кіраўніца арганізацыі дапамогі ахвярам гвалту Мартынка Насця Падарожная заўважыла, што вельмі важна, каб у выпадку гвалту заўсёды былі вельмі сур'ёзныя наступствы. Суд агучыць вырак Дор'яну С. 17 студзеня. Наша рэдакцыя будзе сачыць за прысудам.
Якія войны могуць распачацца і якія канфлікты могуць разгарэцца ў 2025 годзе? Адказ на гэтае пытанне публікуе наша старонка belsat.eu са спасылкай на амерыканскую недзяржаўную раду ў справе міжнародных стасункаў. Сёлета не даводзіцца чакаць спынення вайны ва ўкраіне, што працягне ўплываць на свет. Захаваецца канфлікт паміж Ізраілем і Палестынай. Чакаецца эскалацыя канфлікту і паміж Ізраілем ды Іранам, што прывядзе да шырэйшай дэстабілізацыі на Блізкім усходзе. А вось пра вайну паміж Мексікай і ЗША гаварыць яшчэ не даводзіцца. Але напружанасць паміж гэтымі краінамі будзе паглыбляцца. У матэрыяле на сайце можна азнаёміцца з прагнозамі іншых аўтарытэтных арганізацыяў наконт імаверных гарачых кропак у свеце. У Беларусі напісалі антывэйперскі законапраект. Чаму рэжым змагаецца з электроннымі, а не са звычайнымі цыгаретамі, нашыя калегі з сайту belsat.eu запыталі ў прадпрымальніка Александра Кныровіча. Гэтая неадрэгуляваная частка рынку наносіць шкоду класічным тытунёвым вырабам. Вось і вырашылі яе падпарадкаваць. Прыбраць з рынку тых, хто працуе без згоды з дзяржаўнымі органамі і без згоды з Лукашэнкам. І зрабіць з гэтай часткі рынку тое, што зрабілі з класічнымі тытунёвымі вырабамі. А яшчэ журналісты нашага сайту задаліся пытаннем, якое свята больш дарэчнае з беларускага пункту гледжання. Так званы стары Новы год або шчодры вечар. З артыкулу можна даведацца гісторыю абодвух святаў. Стары Новы год – гэта пачатак года паводле старога стылю юліянскага календара. На стары Новы год арыентуюцца беларускія чыноўнікі, калі прызначаюць прыборку святочнай ілюмінацыі ў гарадах на 14 студзеня. На хвалі вяртання да сваіх каранёў у сярэдзіне студзеня беларусы святкуюць шчодры вечар або шчодрык. На яго моладзь збіраецца і ідзе ў госці шчадраваць, спяваць і танчыць. Падобна да калядаў на шчодрык водзяць казу і варожаць. На думку даследчыкаў, шчадраванне сыходзіць каранямі яшчэ ў дахрысціянскія язычніцкія часы і такім чынам старэйшае за стары Новы год, які пачалі святкаваць толькі 100 гадоў таму. Спадарства. Вось такія матэрыялы на нашым сайце. З вамі быў Віталд Ціўчык, наперадзе Белсат-Зум, з Анастасіяй Русецкай, якая паразмаўляла з амерыканістам Антонам Пянькоўскім пра замежнапалітычныя вынікі кіравання прэзідэнта ЗША Джо Байдена. Запрашаю застацца.